Сёння ў Беларусі адзначаецца афіцыйны дзень незалежнасці. У якасці галоўнага свята яго вялі ў 1995 годзе пасля прыходу да ўлады Аляксандра Лукашэнкі. За савецкімі часамі ў гэты дзень адзначалі вызваленне Менску ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Па краіне на сёння запланавана мноства акцыяў ды імпрэзаў. Напрыклад, у сталіцы гарадскія ўлады адкрыюць 12 забаўляльных зонаў. Асноўныя святкаванні разгорнуцца каля палацу спорту і стэлы Менск горад-герой. Там жа ўвечары пройдзе і галоўны канцэрт. Праз гэта з 18 гадзіны рух транспарту на скрыжаваннях праспектаў Машэрава і пераможцаў закрыюць. Як паведамляе выданне «Зеркала», на арганізацыю Дня незалежнасці толькі ў Менску выдаткаюць амаль 1 мільён рублёў. Паводле інфармацыі праваабарончага цэнтру «Вясна», у чэрвені на волю выйшлі як найменш 33 палітвязні. 20 з іх цалкам адбылі свае тэрміны. Яшчэ 13 чалавек адпушчаныя на волю пасля візіту ў Менск спецпрадстаўніка прэзідэнта ЗША Кіта Келага, у тым ліку Сергей Ціханаўскі. Сярод тых, хто цалкам адбыў тэрмін і вызваліўся, былы прэс-сакратар мабільнага аператара А1 Мікалай Брэдзеляў. Ён правёў за кратамі больш за 3,5 гады. У канцы 2021-га Брэдзелева затрымалі і абвінавацілі ў перадаванні персанальных звестак кліентаў А1 і фінансаванні экстрэмізму. Пасля 4 гадоў зняволення выйшаў таксама і ютуб-блогер Руслан Лінік. Ягоны першы тэрмін скончыўся яшчэ ў мінулым кастрычніку, аднак мужчыну асудзілі яшчэ раз. Агулам па заканчэнні тэрміну з 2020 года вызваліліся амаль 1600 палітвязняў. Учора Лукашенко адпусціў яшчэ 16 палізняволеных. Імёны гэтых людзей невядомыя. Прычым на выступе перад Днём незалежнасці Лукашенко пачаў апраўдвацца за свае дзеянні ў вызваленні палітвязняў. Ці можа гэта быць сведчаннем рыхтавання новай хвалі рэпрэсіяў? Пра гэта ў праграме «Студыя Белсат» празважаў палітычны аглядальнік Юрый Дракахруст. Я не думаю, что некие гигантские посадки напереди нас чакаюць, але ёсць пэўная інерцыя гэтага працэсу, а з другога боку ён робіць это вельмі дазавана. І вот падчас этого выступу ён всяляк дэманстраваў, што это не капітуляцыя. Тое, што вот ён вызваляў ужо больш за 300 чалавек вызваліў, што гэта частка здзелкі. Цягам ночы і раніцы расійскія войскі атакавалі ўкраіну з дапамогаю больш як паўсотні беспілотнікаў розных тыпаў. Як заяўляюць ЗСУ, збіць ці знядзець удалося 40 БПЛА. Траплянні зафіксаваныя ў 7 лакацыях. У Адэсе шахет трапіў у жылы шматпавярховік. У будынку разбураныя 6 кватэраў. Пачаўся пажар. Пацярпелі штонайменей 5 асобаў. На месцы працягваюць працаваць ратавальныя службы. Выбухі раніцай чулі і жыхары Палтавы. Інфармацыі пра разбурэнні і пацярпелых пакуль няма. Моцныя выбухі прагрымелі ўначы і ў акупаваным Расіяй Харцыску Данецкай вобласці. Згодна з папярэдняй інфармацыяй, атакаваны склад боепрыпасаў акупацыйнага расійскага войска. У самой жа Расіі атаку БПЛА зазнаў завод «Энергія» ў горадзе Ялец Ліпецкай вобласці. Прадпрыемства вырабляе акумулятарныя батарэі, у тым ліку для патрэбаў вайсковай авіяцыі і флоту. ЗША не спынілі вайсковага падтрымання ўкраіны. Пра гэта напярэдадні заявіла спікерка дзярждэпартаменту Тэмі Брус. З ейных словаў гаворка вядзецца пра часовае прыпыненне толькі аднаго са шматлікіх відаў паставак. Пра спыненне перадачы ўкраіне некаторых відаў амерыканскай зброі стала вядома 1 ліпеня. У Белым доме і Пентагоне заявілі, што гэта звязана з дэфіцытам узбраення ў рэзерве Міністэрства абароны ЗША. Гаворка ідзе пра ракеты супрацьпаветранай абароны, у тым ліку для комплексаў «Пэтрыят», а таксама пра высокадакладныя боепрыпасы і снарады. Такая пастанова можа негатыўна адбіцца на сітуацыі на фронце для ЗСУ на фоне расійскіх наступальных дзеянняў і масаваных паветраных атак па ўкраінскіх гарадах. Магчымае спыненне ці прынамсі прыпыненне і змяншэнне вайсковай дапамогі з боку ЗША пракаментаваў і прэзідэнт Украіны Уладзімір Зеленскі. Сёння міністры абароны і замежных справаў Украіны таксама даклалі, у прыватнасці, што да стасункаў са злучанымі штатамі. Паміж Украінай і ЗША працягваюцца тэхнічныя перамовы для ўдакладнення ўсіх дэталяў, звязаных з пастаўкай абароннай дапамогі, асабліва кампанентаў супрацьпаветранай абароны. Так ці інакш мы мусім забяспечыць абарону нашых людзей. Урад і Нацыянальны банк перагледзелі патрабаванні да працы касавага абсталявання ў аб'ектах гандлю. Пра гэта паведамляе прэсавая служба Савету міністраў. Сама пастанова пакуль не апублікаваная.
Новая пастанова мае на мэце, цытата, мінімізаваць цяжкасці, што ўзніклі з 1 ліпеня ў гандлёвых аб'ектах, у прыватнасці выключыць неабходнасць сканавання нацыянальнага QR-коду. Нагадаю, з пачатку гэтага месяца беларускі гандаль перайшоў на новае касавае абсталяванне і правілы сканавання прадуктаў. Цяпер разам са звыклым лінейным штрых-кодам абавязковым ёсць сканаванне і QR-коду, нацыянальнага ці прынятага ў межах ЕАЭС. Новаўвядзенне выклікала праблемы для пакупнікоў і гандляроў. Праца касаў істотна запаволілася, утварыліся чэргі. Пакупнікі, не даўшы рады сканаванню некаторых прадуктаў, проста сталі пакідаць тавары на касах. Ініцыятыва Buy Help выходзіць з гуманітарнага фонду дапамогі ахвярам рэпрэсій у Беларусі. Пра гэта паведамляе Еўрарадыё. Прычынай сталі парушэнні, выяўленыя нарвежскім хельсінскім камітэтам, які з'яўляецца аператарам фонду. Сярод прэтэнзій былі неадпаведнасць справаздач нормам камітэту, нізкая адміністрацыйная здольнасць, адсутнасць празрыстасці ў аперацыях і іншае. Калі была абвешчана сустрэча для меркавання парушэнняў, Buy Help заявіла пра добраахвотны выхад з фонду. Buy Help прайшоў паўнавартасны аўдыт атрыманых ад фонду грошай, і пытанняў, што да іхняга мэтавага выкарыстання не ўзнікла. Усе траты былі задакументаваны адпаведнымі рахункамі і прынятыя аўдытарам на поўніцу. Для нас галоўнае, што мэтавасць выкарыстання грошай не аспрэчваецца. Што да астатняга, гэта ўжо дробязі. Але ўлічваючы ўнутраную спрэчку, наш фонд прыняў рашэнне выйсці з гуманітарнага фонду самастойна. Гуманітарны фонд быў заснаваны мінулай восенню. Акрамя Buy Help, туды ўваходзяць краіна для жыцця, Buy Sol, Dissident Buy, вольныя і яшчэ некалькі ініцыятываў. Асноўнай задачай арганізацыі з'яўляецца пошук і атрыманне грошай на дапамогу ахвярам рэпрэсіяў. Любоў да радзімы праз страх і прымус. У пошуках выразнай ідэалогіі і так званай нацыянальнай ідэі улады дзесяцігоддзямі ладзяць добравольна-прымусовыя мерапрыемствы для дзяцей і падлеткаў, у асноўным звязаныя з вайной. 3 ліпеня, афіцыйны дзень незалежнасці, падстава для новых такіх акцыяў. Журналіст нашай інтэрнэт-старонкі Арсен Руденко разам з псіхолагам разбіраецца, як гэтыя высілкі ідэолагаў уплываюць на дзіцячую псіхіку. Калі паглядзець, чым займаюцца ідэолагі доўгія гады, то вылучаюцца 3 слупы ідэалогіі цяперашніх уладаў. Гэта другая сусветная вайна, патрыятызм, пра які звычайна гаворыцца таксама ў кантэксце вайны, і сяброўства з Расіяй. Маладыя беларусы, якія падзяліліся з нашым сайтам досведам удзелу ў ідэалагічных акцыях у дзяцінстве, успамінаюць іх як надзвычай траўматычныя для сваёй псіхікі. У выніку дзеці ці супрацьстаяць сістэме, ці падпарадкоўваюць, баяцца і хвалююцца, а гэта вядзе да псіхасаматычных парушэнняў, зазначае псіхолог Алла Марціновіч. У Беларусі проста алігофрэнічнае выхаванне метадам страху і агрэсіі. Адныя дзеці адчуваюць страх, калі ім паказваюць косткі, водзяць па музеях і паказваюць кувалду загінулага расійскага нападніка на Ўкраіну Яўгена Прыгожына. А другія адчуваюць агрэсію, не хочуць гэтага бачыць і чуць. Парады аб тым, як супрацьстаяць рэжымнаму выхаванню на крыві і абараніць сваіх дзяцей, чытайце на старонцы belsat.eu. Міністэрства культуры зацвердзіла праект аховы тэрыторыяў вакол сядзібы сям'і Васіля Быкава ў вёсцы Бычкі на Вушачыне. Дом-музей стаў гістарычна-культурнай каштоўнасцю, а тэрыторыі вакол яго набылі ахоўны статус. У тым ліку алея ў гонар стагоддзя нараджэння народнага пісьменніка ды мемарыяльны помнік валун на месцы ягонага нараджэння. Наданне статусу забараняе ў гэтай зоне будаванне, знішэнне зялёных насаджэнняў, усталявання рэкламы. Азначаецца, што праект распрацаваны на аснове архіўных і бібліяграфічных даследаванняў. Дом-музей Васіля Быкава ў Бычках з'явіўся на малой радзіме пісьменніка ў 2004 годзе. Арыгінальны будынак, дадаваны 1933 годам, не захаваўся. Мясцовыя ўлады загадалі разабраць яго. Больш поўная інфармацыйная карціна дня ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі Белсат. Заклікаю вас падпісвацца на сацыяльныя сеткі Белсату і да актыўнасці пад гэтым выданнем у Ютубе. Але не забывайцеся на лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.